Твой апошні шанец. Гавары. Это был Альварес. Лос-Одиос, Перу. Яны заплатили мне, каб я подставил Тука. И я подставил. Пра Альвареса мы ведаем, і Одіас таксама. Хто яшчэ ў гэтым удзельнічаў? Ён? Падумаў на кураня? Які жарт. Альварес плаціў мне гадамі. Гадамі, але ведаеш? Я зрабіў гэта за дарм, бо ненавіжу кожнага з вас. Назданутыя, ляснутыя, выблядкі. Я адчыню браму для Лало. І я б гэта зноў зрабіў, і я рады, што ён так скончыў. Ён бяздушная свіння. І я шкадую, што не забіў яго ўласнымі рукамі. Ведаеш што, Гектар? Я пасадзіў цябе ў гэты вазок. Так, твае лекі для сэрца. Я замяніў іх цукрам. Ты быў мёртвы і пахаваны, і я павінен назіраць, як гэта курва вяртае цябе? Таму седзіш у сваім бляскім дому апекі, абсыкаючы свае ногі ноч за ночам да канца свайго жыцця, ты будзеш спамінаць мяне. Ляснуты ты, хуй! Давай.